У эфіры Белсату кароткае выданне навінаў серады 27 сакавіка. У студыі працуе Александр Баразенко. Вітаю. У Беларусі амаль вызначыліся з месцам захоўвання радыеактыўных адкідаў ад дзейнасці Астравецкай АЭС. Са словаў дырэктара дзяржаўнага прадпрыемства беларускай арганізацыі ў справе абыходжання з радыеактыўнымі адкідамі Дмітрыя Логвіна цяпер распрацоўваюцца толькі дзве патэнцыйныя пляцоўкі. Тэрыторыя беспасрэдне паблізу месца выпрацоўвання адкідаў, то бок каля самой БелАЭС, і тэрыторыя палескага дзяржаўнага радыяцыйна-экалагічнага запаведніку. Цяпер вядзецца канчатковы аналіз гэтых двух варыянтаў. Да пабудовы сховішча і рыхтавання персаналу далучаць спецыялістаў і арганізацыі з Расіі, дадаў Логвін. На Гомельшчыне з палітычных прычынаў закрываюць вялікі дзіцячы спартовы клуб. Як паведамляе выданне «Флагшток», прычынаю закрыцця клубу дзюдо «Прайд» афіцыйна сталася невыкананне крытэрыяў акрэдытацыі, а менавіта пункту пра адсутнасць адміністратыўных спагнанняў у кіраўніцтва установы. «Прайд» меў некалькі залаў у Гомлі і Жлобіне. У амаль паўсотні групаў займаліся прыблізна 1000 дзяцей, у тым ліку з асаблівасцямі развіцця. Заснавальнік клубу, майстар спорту Канстанцін Палей у 2020-м падпісаў ліст вольных спартоўцаў супраць гвалту. У кастрычніку таго ж года яго затрымалі на 15 сотняў за нібыта несанкцыянаванае пікетаванне. Латышскія памежнікі перасталі выпускаць у Беларусь аўтамабілі з аб'ёму рухавіка больш за 1900 кубічных сантыметраў на транзітных нумарах. Раней такія захады пачалі ўжываць і іхныя польскія калегі. Афіцыйнай інфармацыі з боку Беларусі на гэты конт пакуль няма. У чатах, прысвечаных мінанню мяжы, паведамляюць, што такія абмежаванні ў хуткім часе ўвядуць і памежнікі Літвы. Забарона на пастаўку ў Расію новых і ўжываных аўтаў з вялікім аб'ёмам рухавіка, а таксама электрамабіляў і гібрыдаў былі ўведзены еўразвязам яшчэ летась. Былі і прапісаныя механізмы барацьбы з абыходам гэткіх санкцыяў, што дазваляе еўрапейскім памежнікам прымяняць такія абмежавальныя крокі да трэціх краінаў. Нормы бязмытнага ўвозу ў Беларусь тавараў для асабістага карыстання зменяцца з 1 красавіка, паведамляе Дзяржаўны мытны камітэт. Цяпер наземным транспартам для ўласнага карыстання можна будзе ўвезці тавараў коштам на 500 еўраў і вагою да 25 кілаграмаў. Норма для паштовых адпраўленняў складзе 200 еўраў і 31 кілаграм, а для паветранага транспарту 10 000 еўраў і 50 кілаграмаў. У Барысаўскім раёне ратавальнікам давялося выцягваць падлетка з багны. Хлопчык з сябрамі пайшоў вудзіць на бярэзіну, аднак па вяртанні захрас у пойме ракі. Спачатку сябры спрабавалі самастойна выцягнуць падлетка, а калі не ўдалося, выклікалі ратавальнікаў. Тыя дасталі хлопца і перадалі брыгадзе хуткай дапамогі. А ў Менскім раёне паход падлеткаў да вады скончыўся трагедыяй. Дзевяцікласнік патануў у тэхнічным вадаёме непадалёк вёскі Новы двор. Разам з сябрам ён паехаў купацца, а пасля знік. Ровар і рэчы хлопчыка каля берагу знайшоў ягоны старэйшы брат. У таварыстве ратавання на водах зазначаюць, што вадаём не быў прыдатны да купання, а тэмпература вады цяпер складае значна меней за 18 градусаў. Адвакатам абвінавачаных у здзяйсненні тэракту ў падмаскоўным Крокус-Сіці-холе пагражаюць забойствам, прымушаючы адмовіцца ад выканання іхных абавязкаў. Пра гэта ў артыкуле для выдання «Маскоўскі камсамолец» апавяла сябра Савету правоў чалавека пры расійскім прэзідэнце Ева Меркачава. Адвакатам, цытата, пагражаюць адрэзаць вушы і расправіцца іншымі жудаснымі спосабамі з імі ды іхнымі сем'ямі. Пры гэтым Меркачава падкрэсліла, абаронцы не маглі адмовіцца ад кліентаў, не рызыкуючы згубіць адвакацкі статус. Нагадаю, што 24 сакавіка суд змясціў на 2 месяцы ў СІЗА 4 меркаваных выканаўцаў тэракту ў Крокус-Сіці-холе. Падчас працэсу на тварах і целах усіх іх былі заўважныя сляды гвалту, а адзін быў у непрытомным стане. Выглядала, што мужчынаў катавалі. У сеціве размешчана відэа, як аднаму з атрыманых адразаюць вуха і спрабуюць прымусіць яго з'есці. І яшчэ адзін ролік, дзе аднаго з мужчынаў катуюць токам праз падведзеныя да геніталіяў правады. Масавыя пратэсты ў Вугоршыне. Тысячы людзей з запаленымі паходнямі выйшлі на вуліцы Будапешту напярэдадні ўвечары. Яны патрабуюць адстаўкі прэм'ер-міністра краіны Віктара Орбана.
Пратэстоўцы прайшлі маршам ад будынку генеральнай пракуратуры да парламенту, патрабуючы адстаўкі Орбана і галоўнага пракурора Вугоршчыны. Акцыя пратэсту ўспыхнула на фоне апублікаванага аўдыёзапісу, дзе, як мяркуецца, чыноўнікі ўраду Орбана абмяркоўваюць факты карупцыі. Сцвярджаецца, што адзін з галасоў належыць былой міністарцы юстыцыі Юдыт Варзе. Аўдыа апублікаваў ейны былы муж, апазіцыянер і крытык Орбана Петер Мадзьяр. Актыўная пошукавая ратавальная аперацыя ў гавані Балтымару на месцы абрушэння аўтамабільнага мосту спыненая, паведаміла берагавая ахова і паліцыя штату Мэрыленд. 6 асобаў, якіх дасюль лічаць зніклымі, хутчэй за ўсё загінулі. Паводле адмыслоўцаў, улічваючы нізкую тэмпературу вады і час, які прайшоў з моманту абвальвання мосту, шансаў, што 6 зніклых без вестак удасца знайсці жывымі, практычна няма. Раней ратавальнікам удалося выцягнуць 2 ацалелых асобаў. Адну шпіталізавалі. Вядома, што ў момант аварыі на пераправе 8 чалавек рабочай брыгады латалі выбаіны на дарожным пакрыцці мосту. Нагадаю, што напярэдадні ў мост Фрэнсіса Скотта Кі ў Балтымары урэзаўся вялікі грузавы карабель. Мост загарэўся, а пасля абрынуўся. Польша, Украіна і Грузія паспяхова прайшлі раунд стыкавых матчаў, ды далучыліся да спісу ўдзельнікаў футбольнага Еўра-2024. Для грузінаў гэта гістарычная падзея. Упершыню ў сваёй гісторыі зборная выйшла ў фінальную частку чэмпіянату Еўропы. Грузія адолела Грэцыю ў серыі пенальці. Пасля перамогі фанаты выбеглі на поле, каб адзначыць з гульцамі поспех зборнай. Крыху пазней зборная Польшы толькі ў серыі пенальці выгуліла зборную Уэльсу. У паралельным матчы Украіна, саступаючы ў ліку пасля першага тайму, адолела ісландцаў. Гэтак цяпер вядомы спіс усіх 24 зборных, якія з 14 чэрвеня да 14 ліпеня ў Нямеччыне пазмагаюцца за званне наймацнейшай на кантыненце. І пакуль нашыя суседзі цешацца чарговаму выхаду на топ-турнір, беларуская зборная ў гасцях у таварыскім матчы не змагла перамагчы зборную Мальты 0-0. Каментары, як то кажуць, лішнія. І гэта ўсе навіны на гэтую хвіліну. Больш падрабязна ў аб'ектыве і студыі Белсат. Калі вы глядзіце нас на Ютубе, заклікаю ставіць падабайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачыла як мага болей гледачоў. Але не забывайцеся на ўласную бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.